Добрая раніца, мої шановні глядачі. Так, бачу, на Твічі трансляція пайшла, на Ютубі штосьці спіць ще. Давайте почекаємо літерально хвилиночку, усіх розбачу. Твічі трансляція ось заравела. Значиться, ми готові? Ми готові починати. Так, все, вертаємося у гульню. Куди полетіли? Ми з вами протягуємо атрымліваць дасягненні, якія праз Steam можа атрымаць кожны гулец. Так, і мы з вами што павінны весці наступнае, гэта у West Balkans, заходнія Балканы. У заходніх Балканах электроніку. Так, мы на мінулым стрымы, калі што, везлі усё, што толькі было магчыма, а гэта было і руда, і алюмініевыя гэтыя бэлечкі, ці як іх там, карацей, гэтыя загатоўкі, потым правады, ну, што гэта такое? О, мне далі новую халеру. Спукі хорн. Нейкая хорня. Как так можна перакладаць? Выбачайся, гэта так. Не стрымаўся, яно вырвалася само. Нагадаю, сёння яшчэ увечары будзе о 7 па Варшаве. Другі стрым, калабарацыйны. Зноўку будзем гуляць у Species Unknown. Гэта такі тыпу жахайсцік, а па факце даволі вясёлая гульня апынулася. Я не чакаў, я думаў, будзе значна горш, бо думаў, што нешта будзе там такое, ну, ведаеце, зусім такое лайно па крэсле. Вось, а апынулася, што даволі весела. Так, гэтыя ворагі пакуль нам жудасныя не сустрэліся. Дуду. А куды мы тут ехалі? Чаму мы стаімо? Што мы тут робім? Мы паехалі на адпачынак, я мяркую. Вось, і там будзем ужо вырашаць. Што я хацеў сказаць? Наконт Species Unknown, што ўсё апынулася даволі весела. Мне спадабалася, усе на месцы спадабалася. Карацей, працягваем сёння. Дарэчы, сёння яшчэ будзе і Шаграй, трэці стрымер беларускамоўны, які таксама падтрымаем гэтую движуху. Так, тут нам трэба прямо ехаць. Ага, добра. Зараз мы адпачнем і будзем далей шукаць сабе замовы, задачы. Во, ты куды гэта? Так, заправка. Давайте заправимся. Адпачываем. Так, хвилинку ще здамо шведер. Так, повернулися. Ну што, трэба падрубаць пошук. Глядзіце, у нас ёсць пілгрымаж да Сюльшча. Вельмі даўно мы спрабуем яго выканаць. Тут і заябала рухацца пастаянна самастойна гэты геймпад. Ой, што я раблю? Нам трэба з Памплоны. З Памплоном. Халера так не працуе, так па квіках таксама нічога не будзе, мяркую, правда? Звычайна, правда, паўтараю. А вось ёсць яшчэ такая справа, давай хутчэй. З Памплоны. Увогуле тут нічога няма. Шкада. Ну, в такім выпадку мы працягваем ланцужок. Нам трэба электроніку адвесці.
Електронікс. І нам треба знайсці, каб замова была па заходніх Балканах. Давай сюды, не тое. Гэта Белград з Італіі, Румынія, Берлін, так, гэта ўсё не тое. Італія, Іспанія, гэта што? Албанія, Італія, не. Не. Іспанія, Іспанія, Франція, Франція. І ўсё. У нас ёсць сур'ёзная праблема. Бары таксама ж, правда ж, Бухарест, это Італія. Белград і бары. Штосьці вось тут было недалёкае, бачыце, з усходніх Балканаў весці ў Італію. Ну давайте гэтае паспрабуем. Хаця лишь будзе кепска, калі яна ў залік не пойдзе. Ну каб це будзе. Шкада, што няма ні з Балканаў на Балканы. Так, якое там месціка было у Албаніі? Я халера не паглядзеў. Сука, заебала. Нормалёво давай. Електронікс. Влёре. Велорё. Ніка, Влорё. Я не упомню, что там есть, до речі. Некий у нас гараж. Так, Влорё. Валенсія, Вена, Вільна, Вільнюс і все. Так, глядзець на мапу трэба. Дзе мы тут знаходзімся? Во. Монстр Сараева. Ось воно, Влёро. Влорё. Дюрес, Тирана. У Тиране у нас есть гараж. На яго можна будзе потрапіць туды. А вось так мы зробім. Угу. Ой, не тое, я кажу, не тое. Ось так, квик-джоп возьмем. Во. Бяром. І ніякіх табе не трэба тэлепартацыі, перасоўвання гэтых доўгіх. Просто сели, поехали. Так, не на сваім траку. Выбачаюся, так, не на сваім цягачы, але тым не менш, больш-менш комфортней. Ну і как бы гэта, ну, трэба скрыжаваць пальцы, каб яно ў залік прыйшло, бо гэта не толькі ж Балканы. Мы в Італію едзем, калі што. Ліхтары. Чакай, я забыўся ўжо. Не тое. Не тое. Налево куда? Ох, и выезд, я на совет тут продумали. У нас некая пачатковая Volvo, наколькі я памятаю. Ух, давно я на такой не ездил. Штосьці зусім танна, я бачу.
Так, что, хлопчина, стоишь? Поехали. Ой. Ой, бляха, с хамульцами проблема якая у нас. Калі што я нават не заўважыў, што мы хамуем. Настолькі ўсё кепска было. Не так уже хутка мы рухаліся, каб не захамаваць на такой адлегласці. Гэта праз дождж, мабыць. Каб не понесло, слухайте, я тут лечу 120 км на годину. Так, что это такое? Хлопцы, что вы робите? Так, вытирачки треба выключить снег. А у нас Соника. А мы все трем. Рэч, подумал, что варта іх далей рабіць гэтыя струмы па танках, і атрымліваецца, што не. Нікому гэта не цікава, нікога гэта не працягвае, нішто гэта не дае. Апошні падпісчык, які прыйшоў па танках, ён быў, бляха, амаль што 3 месяцы таму, там недзе 2-2,5 па гэтых тэрмінах, якіх я пабачыў у статыстыцы. Ну і, на жаль, але праглядаў не збіраюць. Абсалютна. Гэта найгоршы паказнік на канале. Зараз маюць танкі вось за гэтыя апошнія 3 месяцы. Нават гульні, якія стрыміліся зусім нядаўна, і тое набіралі больш праглядаў. Так што танкі мінус, штосьці павінна быць плюсам. І вось на гэты конт я паразважаў сёння зранку, реально вось гадзінкі 2 таму. Вось і да головы приляцела 2 гульні.
Першае гэта Crysis, пра што я падумаў, бо на пачатку перад тым як стрыміць Геральта я думаў, што акурат такі будзем стрыміць Crysis. Так, прыехалі ў порт, выдатна. Вось, але потым яшчэ узгадаў, што ёсць у мяне, а ну пад'едзь. Вось, ёсць у мяне яшчэ доступ да невялічкай серыі Зорных войн. І шчыра кажу, што Зорныя войны ў мяне ў плане стаялі, але у якасці відэа. Вось зараз, гэта, вядома, занадта гучна сказана, але вось прыблізна у бліжэйшы час... У бліжэйшы час мы скончым з... Так, а што гэта тут адбіраць грузы можна вось на гэтых пазіцыях, ці што гэта такое? А, ці гэта дагляд? Дагляд. Раньше вісяць. А вось... Збіўся праз гэтыя паранчы. Так, Crysis сказаў, пра Star Wars пачаў. Але згадаў, што я хацеў сказаць. Калі скончыцца ўжо Лара Крофт, гэтая часціна, у Лара Крофт яшчэ ёсць у бары. Так, у бары нам трэба. А Ангона гэта вышэй. А вось, так. І, адпаведна, я хацеў рабіць відэа. Опа, а што здарылася з трансляцыяй на Твічы? Выбачаюся, трэба паглядзець. А ну паузу. Так, пауза ёсць. Штосьці сталася на Твічы. Эй, Твіч. О, ажыў. Гэта ў мяне праблемы, ці што? Вітаначкі, патата, ўсё нарм. А ў мяне, глядзі, выбачаюся, у мяне праз гэтую студыю, якую Twitch прадстаўляю, у мяне напісана было не ў сетцы. То бок, увогуле, не замерла картинка, нічога, а маецца на ўвазе, што увогуле абарвалася. А я бачу па АБС, што не, трансляцыя ідзе. Можа, нейкія праблемы былі, хз. Дзіўна. Гэты свет поўны цудаў. Вітаначкі, ауч, патата, як твоя справа? Што у цябе цікавага ў жыцці? Адкажы мне толькі шчыра, курыса падабаецца табе? Так, недзе тут улева. Ага, бачу. Недзе тут улева. Мне трэцяя Лара спадабалася. Трэцяя Лара гэта якая? Бо ў іх назвы тэкставыя. Трэцяя серыя па Лары. Лары Крофт. Карацей, вяртаючыся да размовы пра наступную гульню, якая павінна замяніць танкі. Вось, меркаванне такое ёсць, што Star Wars лепш можа выкласці ўсё ж такі ў якасці відэа, прытрымлівацца гэтага плану, як Лару Крофт. Так, а ўжо стрыміць акурат такі Crysis. Увогуле, хтосьці знаёмы? А курыска таксама прышпільная, я зразумеў. Не, шкада, што курыска нейкую аватарку там выкарыстоўвала выключна анімешная, учора была. Карацей. Мне падаецца, калі ты дзеўчына, ты просто забавязана паказваць твар. Ну, не толькі твар. Гэта я так, жартую, калі што. Гэта, я думаю, пажадана мне, як хлопчыку. Але не абавязкова. Але магчыма. А вельмі пажадана. Карацей, так што у мяне яшчэ ёсць час, але магчыма будзе Crysis. Перадусім яшчэ Crysis
ёсць перавага адна, гэта тое, што ўсё ж такі шутар, і магчыма ён прыцягне трошкі больш аўдыторыі, больш цікавасці ад людзей. Вось адзінае, я не ўпэўнены, што Crysis варта стрыміць праз тое, што ўсё ж такі гульня, трылогія вельмі старая. А мне б хацелася, каб на канал звярталі ўвагу не толькі майго ўзросту людзі, а каб гэта было цікава і моладзі. Roblox і Minecraft не прапанаваць? Такога кшталту гульні не маё. Rise of the Tomb Raider пра ацтэкаў. Rise of the Tomb Raider, гэта мы зараз гуляемся. Выходзіць серыя. Мабыць, Shadow of the Tomb Raider. Ацтэкі гэта ж паўночнаамерыканскае племя. А мы зараз бадзяемся ў Сібіры, калі што. Таранто. Мы, дарэчы, у Таранто ўжо ездзілі, бачыце, па дарогах. Shadow. Калі што, Shadow таксама з'явіцца на канале. Я проста раздумываў пра тое, каб зрабіць вы зараз скончым Rise. Потым будзе апошняя частка Star Wars'аў, толькі не Outlaws, а вось тая, што была перад Outlaws. Там, дзе руды такі хлопец гойзаў па гэтых планетах. Ну, кажуць, яна нават лепшая за Outlaws. А потым зноў павярнуцца ўжо до Лары Крофт, толькі Shadow of the Tomb Raider. Во 86 кілометраў. Але шкада будзе, калі не пойдзе ў залік, вось гэта менавіта дастаўка электронікі. Кабы халера. Так, тут чамусьці... Ага, там платная дарога, понял. Аб'ядноўваюцца пасы. О, ось тут. Вось, як альтэрнатыва Crysis яшчэ думка была пра Far Cry. У Far Cry пагуляць. Памятаю, калісьці давно другую, трэцюю частку праходзіў, а вось чацвёртую, пятую ўжо не. Мне яшчэ тое сёе падабаецца карынка. Ну, мабыць, тое па тыпажу. То і сёе. Гэта добра, што не толькі хлопчыкі ў нас прасоўваюць беларускую. І не толькі тэлевізійнага фармату ёсць контент. Таму я лічу, што наяўнасць абсалютна рознага кшталту контенту гэта добра. Як і дзяўчына. Ёсць такая, ёсць другая, ёсць трэцяя. Крыцей і ніводнай падобнай. І гэта выдатна. Увогуле, мне вельмі спадабалася, як учора Ціртхе, толькі не памятаю, на чыім стрыму мы там перасекліся ўжо ўвечары, напісала, што я вельмі карціць самой пачаць стрыміць. Адзінае, што нема ў яе жалеза на гэтае. Мне падаецца, гэта выдатна. Калі праблема толькі ў жалезе, гэта не праблема, мне падаецца.
а тым больш цыртхі мае адносіны да гісторыка-культурных каштоўнасцяў беларускіх як спецыяліст, а не як аматар нейкі. Гэта ўвогуле мега топ. Так, далей. Давайте за гэтым хлопцам поедем. Так, на жаль, мы, дарэчы, калі давязем зараз гэты груз, мы не даведаемся, ці пайшло яно ў залекцыі, не, вось толькі калі апошні адвязем і калі ўся вось гэтая увесь гэты шэраг, які мы выканалі, ён не будзе адзначаны ў гульні адпаведным гукам і атрыманнем дасягнення. Толькі вось так можна будзе даведацца, ці ўсё пайшло як належыць, лагодна і лёгка. Лёгка не, лагодна так. Так, кудысьці сюды. Вітас Пауэр. Давай. Так, показывай вынікі, працягваем. Электроніку адвезлі, засталіся нам толькі кемпервэны. Давай так. Гэта павінна быць апошнім. Кемпервэнс. Ёсць яны. За Ліможа. Ох, паглядзіце, які шлях. Праз усе краіны амаль. Так, Іспанія, Дуйсбург не, Яры, Бардо не, Болгарія і Будапешт. Будапешт не адносіцца у нас да заходніх Балканаў. Сасары таксама не. І гэта не. І гэта не. Капцы проста. Усё, што застаецца, гэта вось. Либо вось гэта весці, але не. Я не павязу. Давай вось так. Будапешт адвезем. То бок у нас апошні гэта два. Яны выконваюцца русе нейкая. Яны выконваюцца па сутнасці на палову. Паглядзім. Няма ўпэўненасці ў тым, што у залік яны пойдуць, але вельмі на гэта спадзяюся. Ляцім у русе. Сюди. Ось так. «14 километров. Супер. Так, ліхтари подключи. Что это такое? Где тут выйти? Вот тут.
Цікаво тут виїзд, правда? Покрутиться ще треба. Можно было и направо повернуть, а не налево. Это придурочно. Навигатор так повел. Где тут будет поворот? Где ж я? А, во, бачу, все. Поворочивай, божухна, лайдачина ти. Так тяжко стерно тобі повернуть. Так, хапаємо кемпір-вани і тягнемо у Будапешт. Так, вибачаюся, а ти? Так, коты пошли по своих справах. Мы вертаемся до своих. Так, напереди у нас 866 километров. Ах, шмурыть. Неужели нам придется негде ночевать по дороге? Бо як я там бачу, там хутчэй за все буде ось така дорога. Типу місцева, а не шаша. Highway International. Цікаве поширення було, правда? Розвіліновані на 3 паси. І літерально там на пару этих метрів.
вось гэта ўжо разглянаванне добрае. Опасны кожны бок. Оказывается, поворот. А я подумал, добрая шаша уже будет. Левен. Придется стоять. Ух, тут накрутили, слухайте. Поворот за поворотом погоняем. Ну ничто себе. Місто злочинця зловив, ай малайчина, ай-ой-ой. Нам огулом так треба спешаться, по факте. По 800 километров это не абы что. И нам нават при хуткасці перемещения 140-150 было б цяжкавата гэта зрабіць простое, что огулом персонажа стаміны на приблизно 600-800 километров в залежнасці ад умоў дорожных, маецца на ўвазе умоў. А мы тут ще, бачите, в горадзе захрасты згубілі шмат часу. І ось, дякую Богу, пакуль што шаша, але я не ўпэўнены, што яна будзе такою до самого конца. Пакуль што ось 126, 130 лічы. Гэта добра. А далей будзе бачна. Там не было ўпэўненасці ў тым, што будзе ўсё гладка. Як на рушніку. Придется, мне подается, покутовать крыху. Боже, куда вы перемешаетесь? На что вы сюда перекинулись? Что вам там перешкоджало? Вот оно что. Вот я про это и казал. Скончилась шаша раптом. Так, на скажевание направо и одразу налево. Есть отчувание и time and matter. Витаночки. Витаночки тебе. Не памятаю тебе, как ты был. Олеж. Хоть раз думал, один тут будешь, а нифига, а у сенсе. Что ты маешь на увазе? Где один? Это питание, боже, выбачайся. Я интонацию не то взял. Я не один, не, у меня шекали, что на Твиче. Тут на Ютубе.
Не, на Твічы 4 седзіць гледаша, і тут 6 ўжо. Ну, 5. 5 лічу. Таму, не, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Мы самотнасць згубілі... Чакай, куды нам тут? Ось сюды. Самотнасць мы згубілі недзе год таму. У мяне ўжо стрымаў такіх няма. Каб цалкам быў адзін. Ну, маецца у нас раз працяглы час. Падаецца, што апошні стрым, дзе я пачаў стрыміць і на працягу так паўгадзіны. Это было толькі, мабыць, з месяц таму. Толькі я ўжо не згадаю, што быў... А, танкі былі. Танкі гэта былі, вось. Мы, дарэчы, на пачатку стрыму пра танкі размаўлялі. Што я іх выключу з стрымінгу. Праз тое, што не збіраюць прагляды, не збіраюць увогуле ніякага фідбэку, цікавасці ў людзей. Каму нахер. Усе на месцы, вітаначкі, рады цябе бачыць. Вельмі рады бачыць. Что тут патата про приватных? Привабных. Я прочитал спочатку про приваты дзяўчын. Капец, бляха. Все, мне вельмі неадкладна патрэбны секс. Бо у мяне думкі блытаюцца. Але ўсё роўна Тайман Мэтр, дзякуй вялікі і за каментаванне, і за прысутнасць. Калі што, заходзьце ўвечары, не забывайце, яшчэ сёння і заўтра ўвечары будуць таксама стрымы. Сёння ўвечары будзе Спіша за мноў, такі вельмі цікавы, камандны, не то шутер, не то 3D Among Us, вось так я назваў яго. Даволі весела. Мне вельмі спадабалася. А заўтра будзе Родкрафт, калі што ўвечары, разам з ВРВ. Але мне падаецца, усе на месцы, дарэчы, прываты дзяўчын, гэта няблага. Я ўпэўнены, што Ауч Патата на гэта заслугоўвае. Безумоўна. Згодны абсалютна. О, я бачу, што трэба будзе паднесці агульны чацік вышэй. Ён перакрывае крыху зараз гэты скалю. Ой, скалю, божа, інфармацыйную гэтую шыльду. Справа ўнізу. Зараз давязем, калі не забудуся, трэба паднесці яе вышэй. Агульны чацік гэты. Тайман Мэтр, ты давно падпісаны на канал, бо я не памятаю, каб ты нешта каментаваў у сэнсе трансляцыю ці не так. Хамуй! Дзякуй, паспелі. Крыху не туды выехалі, але бывае. Либеллюля. Что это такое? Люля, мне падаецца, гэта нейкая ж страва, правда? Люля. Либе, незалежная страва нейкая. Дарэчы, усе на месцы. Па-першае, люблю люля. Я не ведаю, што такое люля. Не ел ніколі. Ну, можа, і ел, але я не ведаю, што я ел у такім выпадку.
Што хацеў распавесці, дакладней запытацца. Ёсць на выбар замена для танкаў. Гэта Crysis, гэта Far Cry альбо Зорныя войны. Зорныя войны для мяне маюць ніжэйшы прыярытэт праз тое, што я гэты фармат выкладаю ў якасці відэа на ютубе. Вось, ну то бок асноўную гісторыю монтую і выкладаю. А што тычыцца Far Cry і Crysis, вось гэта так можна было пастрыміць. Ты чаму якой гульні бы аддаў перавагу? Што б ты паглядзеў? Far Cry ці Crysis? Ну, калі ўжо проста аматар ці ввогуле фанат Star Wars, то пішы Star Wars і нічога больш. І заберыце мае грошы. Я гуляў у Crysis, мне вельмі падабалася. Так, я памятаю, як я прайшоў усе тры часткі, але гэта было даўно. Так, мяжа з Угоршчынаю. І што собі мы праляцелі па... Мы проляцелі гэткім чынам рэнтген. Давай документы правярай. Так, але даўно, калі не рэмастер. Рэмастер уже толькі даступны, мне падаецца, вельмі даўно яны рабілі гэты рэмастер. Колькі прайшло? Ну, гады 3 дакладна прайшло з рэмастеру. Гэта маецца першую частину на ўвазе. Або другую, трэцюю ніхто не шукаў ніколі. Так, мне сюды, направо. Про Far Cry нічога не магу сказаць. То бок ты не глядзеў, не ведаеш Far Cry, не гуляўся ні в одну часціну? Ты сур'ёзна зараз? То бок, не? Ёб твою мать. Дык гэта ў цябе кавалка свядомасці няма нават. А як жа ж гэтая фраза, якая разляцелася па ўсіх мемасах па ўсім свеце, што вар'яцтва, яно бывае рознае. Бачыў такое, не? Там просто галоўны антыгерой, і он вар'ят, натуральны маніяк. У гэтай часціне быў, гэта 4-й Far Cry, мне падаецца. Вось. Ну і карацей такі фанатык, вар'ят, з якім мы ваявалі там, супраць якога ваявалі. І он увесь час на працягу ўсёй гульні, і он вось паказваў, што ёсць вар'яцтва звычайна, ёсць вар'яцтва ягоныя, матываваныя, карацей, ну там вельмі ўсё складана, але не... Як гэта, чакай, вымаецца? Сфармуляваць. Каб ты... Ай, карацей, нават не ўяўляеш, наколькі вялікая розніца паміж рознымі вар'яцтвамі. Пайду ў інтэрнэт пагляджу, паглядзі. Потым, напрыканцы гэтай сцэны, ён цябе, персонажа, калі ён паразважае пра вар'яцтва, ён проста бере цябе за гэтыя грудкі і кідае з вадаспаду. І ты ляціш. Так пачынаецца гульня. Ці не кідае, я ўжо не памятаю, ці там вырывайся, карацей, сам скочыш. Такое, вельмі экшоністы пачатак гульні. Чапляе. Потым, падаецца, 5-я часціна была гэта пра розныя фанатычныя рэлігійныя суполкі амерыканскія.
У гэтым выпадку можа тады лепей Far Cry стрыміць, бо я не глядзеў. Бо табе цікавей. Ну вось, бачыш, якая дылема. Што тут ты ўжо не можаш быць суб'ектыўным. Дакладна ты. Crysis, вядома, гэта добрая гульня. Неблагая па экшону, неблагая па сюжэце, асабліва першая. Потым другая, трэцяя па сюжэце зліваецца, але экшон застаецца. Вось. А Far Cry там ёсць і сюжэт, і кожная часціна яна асобная. Яна не звязаная з мінулай ці наступнай, неважна. Вось. І пры гэтым пры ўсім таксама багаты экшон. Куды тут можна туды і сюды. Так, слухайте, нам придется отпочивать. 490 километров праз гэтыя ўсе брамы, праз усе гэтыя, як называются, toll road, платные дороги. Придется отпочивать на нашем шляху. Шкода? Я лічу, что мы вось так за одну гэтую змену и все поробим. Але дорога лапіно. Ну, карацей, калі у іншых не будзе ніякіх апдейтаў, што яны думаюць на гэты конт, ці ў каментарах, дарэчы, вось на ютубе, калі каму будзе. Блядзіна ты тупая! Курві сыну! Што вы робіце, вылюдкі? Гэта не для гледачоў. Калі што. Гэта я зараз не пра гледачоў, гэта я пра тое, што адбылося на дарозе. Так, карацей, пішыце, каментуйце, пакідайце свае водгукі. Будзем рады прачытаць. І браць пад увагу, вядома. Я глядзеў летсплей. Чакай, зараз абганю. Там шмат механік, мне здаецца. Блядь. Зараз бы уляцеў. Па захопе базы гэтак далей. Захопы базы, ну так, ёсць такія механікі там. Ёсць, але гэта зусім не вырашальна і не... Як бы гэта бы казаць, ну, вельмі ўплывовае, што ли, на гульню. Ну так, для людзей, якія гэтым цікавяцца, якім гэта важна. Які ведаеш, как просто разнаставіць геймплей. Мне ў другой частцы падабалася, як ён рамантаваў згарэўшую машыну. Калі там расстраляюць, о, візанцік, вітаночкі, рады бачыць. Калі машыну табе расстраляюць, гэта калі што ў Афрыцы другая частка была. Вось, і ён такі, яе трэба направіць, і ён выходзіць, бярэ звычайную гэтую трашчотку, ключ, і пачынае закручваць болты, гайкі, і всё. Вось, і яно гасне, адразу рамантуецца. Хаця выглядала гэта смешна, я памятаю на той момент. Ну што ты такое? Ну што гэта такое? Ось так приедем. Так, я у Far Cry амаль не гуляў, але некалькі разоў спрабаваў пачынаць трэцюю частку і нешта занадта састарэла адчуваецца. Ну, вось я, калі казаць пра Far Cry, менавіта. Так, агулам-то мне трэба прямо ехаць. Ты мяне тут пропусціш? Ой. Вось. Глядзім, калі будзем стрыміць Far Cry, то атрымліваецца, мы будзем стрыміць з апошняй часткі да першай. Ну, калі надакучыць, то просто скончым, вось і ўсё.
Там нічога няма. Як я і казаў, Far Cry прывабны тым, што і яго няма гісторыі, яка б звязала ўсе часткі ў адну. Просто няма. Там яна кожная з'яўляецца асобнаю. Вось, дастатковую, нічога не трэба там прыцягваць. Crysis так не пагуляеш. Crysis трэба будзе з першай часціны па трэцюю праходзіць. Ёсць свае плюсы, ёсць свае мінусы. Вось, але вось так будзе гэта выглядаць, калі што. То бок, а трэцяя часціна, калі што, яна ж выйшла, божухна, яна ж выйшла халерную колькасць гадоў таму. Недзе ў 10-м годзе ці 11-м, штосьці такое. Вось, дарэчы, зараз гуляем жа ж у другога Ведзьмара. Вось і таксама мне, дарэчы, не вельмі прыемна гуляць. Праз тое, што вось яна выглядае не проста састарэлая, а літаральна як драўляная прыбіральня ў вёсцы. Выбачайся. Дзякуй Богу, што яны папрацавалі над механікамі, і зараз гэта выглядае больш падобна на трэцяга Ведзьмара. І гэта значна паляпшае досвед гульнёвы. Гэта вельмі прыемна. Калі б гэтага не было, я плаяўся. Дыялогі, усе гэтыя справы, яны там зроблены выдатна. Так, Crysis кажуць, моста графоніста, можа і першая нармалёвая будзе. Яна не... Ну, ў сэнсе, давай шчыра, калі мы ўжо перажылі першага Ведзьмара, то, вядома, яна будзе лепш выглядаць за першага Ведзьмара. Вось, таму у плане графіцы я не перажываю. Можна было б перажываць, калі б абралі Far Cry, гуляць у Far Cry маецца на ўвазе, і дайсці да першай часткі. Вось я памятаю, што першая частка там выглядала проста жудасць. Нават на той час, калі яна выходзіла. Адзінае, што там было выдатна, гэта мясцовасць трапічная. Але ўсё астатняе, такое ланішча. Там проста вочы выкатваюцца з чэрапа. Ведаеш, што гэта так хтосьці там казаў, каб олдскулы зводзіла. Вось. Гэта толькі прывабіць тых людзей, якія завісалі ў Far Cry, а сярод маіх знакомых такія былі, якія гэты Far Cry, нават калі сюжэтку праходзілі, ўсё роўна там сядзелі тыднямі. Настолькі ім падабалася асяроддзе. Ой, не сюды. Зараз бы поехал. Так, у нас засталося 286 кілометраў, і мы яшчэ, дарэчы, не пачырванелі. Мы ўсё яшчэ ляцім па шашы. І гэта для мяне добрая прыкмета. Добры знак. Можа хтосьці запытаецца, чаму, а праз тое, што нават калі мы пачырванем, у нас усё роўна будзе прыблізна 70-80 кіламетраў, калі мы можам даехаць. І гэтым можна скарыстацца і проста не адпачываць па дарозе. Вось тут можна праехаць, ты мяне прапусціш проста вось тут. Давай, падымай. Так. Ты памалюй 3 гадзіны 49 хвілінаў гульнявога часу на спатрэбіцца. Усё, пачырванелі. Не, трэба будзе станавіцца на адпачынак. Давай паглядзім, дзе мы тут адпачнем. Ну вось, зараз і заедзем. О, аніме-ханіка грае на фоне. Кое. Я памятаю калісьці. Ой. Ой-ой-ой. Так, добра, значыцца будзем паркоўку рабіць.
Затрот вітанкі і табе, але вось такія звароты мне не падабаюцца, конечно. З чаго ты вырашыў, што я вось менавіта такі? Оп, все, адпачываем. О, я думаў, мы, дарэчы, увечары паедзем, а ўжо сцямнела нават. Шкада. Цікавыя вы людзі. Цікава, чаму вы заходзіце? Так. Нешта не то, што пахнула, а смярдзіць так моцна. Чамусьці яны лічуць, што іх меркаванне камусьці важнае і патрэбнае. Дзіўна. Гэта наколькі трэба мець не тое, каб самаўпэўненасць, хутчэй не, гэта проста нахабства, не інакш. Каб лічыць, што тваё меркаванне настолькі важнае, што менавіта зараз трэба дзяліцца. І менавіта тут. А, яшчэ раз ён зайшоў, што сабе? Дзівакі, не тое слово. Давай шчыра ўсе на месцы, ёбнутыя, а не дзівакі. У яго забава такая, на яго звярнулі ўвагу, таму ён гэта намагаецца зрабіць. О-о-о-о-о-о, чакай. Тут ёсць аб'езд. Вось ён. Каб ён гэту упартасць навучэння сваёй расейскай мовы накіраваў. Ды ўвогуле на што-небудзь карыснае, разумееш? Я не разумею такіх людзей, якія проста жывуць, проста каб жыць. Не, вядома, я разумею, што калі ты хочаш жыць, менавіта вось так, добра, спакойна, ты не чапаеш, цябе не чапаюць, правда? Я гэта абсалютна разумею. Вось, але не ухваляю насамрэч такіх паводзінаў, я ухваляю тое, каб чалавек дзейнічаў, штосьці рабіў. Але паколькі я такі, што намагаюся заўсёды, няхай сабе і не заўсёды атрымліваецца, як у любога чалавека. Нікога не вазьмі, але штосьці зрабіць добрае, каб штосьці палепшылася, штосьці стала цікавей ці карысней і гэтак далей, то намаганне ў нейкі іншы бок я троху не разумею. Для мяне гэта ведаеш, я калісьці вельмі даўно, давай так, ужо больш 20 гадоў прайшло, як я скончыў універ, і мы там праходзілі, вось псіхалогія была, да? Я памятаю, што мы абмяркоўвалі на гэтай псіхалогіі вельмі цікавую тэму. Зачапіў. Вось. І там было пра дэвіянтнасць паводзінаў.
Так, то бок ёсць абсалютна абгрунтаваны навуковы тэрмін пра гэта, што вось калі мы кажам пра суполку чалавечую, усё роўна з'яўляюцца людзі, якія не жадаюць паводзіць сабе адносна правілаў, якія ўсталявала грамадства. Вось, ну то бок і гэтае адхіленне ад гэтай нормы і называюць дэвіянтаю. І гэта неяк, як то яго тлумачыць, яно абгрунтавана з пункту гледжання статыстыкі выключна. То бок абсалютна зразумела матэматычна, што ў любым грамадстве гэта адбываецца. То бок гэта ўсё, можам ехаць. Дзякуй. Што яны ёсць, яны будуць, яны існуюць. І, мабыць, гэта такое, ведаеш, калі вось ты пачынаеш разважаць на гэты конт з пункту гледжання эвалюцыі, то абсолютно зразумела, чаму яно ёсць. Праз тое, што розныя часы, розныя умовы, патрэбнае гэтае адхіленне ад сярэдняга дзеля таго, каб выжыць. Вось. І адпаведна, што можа, калісьці гэта і спрацуе. Халера яго ведае. Так што біялагічна very similar to Ukrainian. Так і ёсць, так і ёсць. Wanted. Ой, вибачаюсь, я там пропустив навіть діалог некий на твічі. А, ти глядів летсплей 5-ї частки? Так, гэта я бачу, гэта я бачу. И все такое. Задрот, не спам, каля ласашка, не трэба. Ну гэта ж ужо ну зусім проста. Ты але ж дзівак. Ты ж разумееш, што ты зараз хутчэй пра сябе, а не пра нас. Так, вялікасць людзям ажно вочы засцілы, гэта ёсць у розных нацыяў. Ну, у сэнсе ідэі вялікасці, так, але ж па факце вялікасці ніякай-то нема. Византик, слухай, меня не так давно подорвало сраку. Зараз тобі опишу. Так, все ж таки давно, доволі давно, больш за год тому, караце, у нас наставниця з'явилася, яка польську мову навчає гэтых колегаў. І яна постоянно просто. Сама з Менску, до речі, сама з Менску. Типу меншучка, але для яе пастаянно існавала толькі адной, на чамусьці параўноўвала польскую мову з расійскую. Мне так бомбіло. Я быў просто ў шоку быў. Крацей, ёй ці то гукі не падабаліся ў польскай, ці то штосьці яшчэ. Але такое стаўленне было дзіўнае. І як ты кажаш, вялікасць, яна таксама спасалалася на тое, што вось ёсць вялікая тыпу літаратура, вялікая мова, але па факце, калі возьмеш факты, аскуль гэтая веліч бярэцца, якім чынам? Вось я памятаю, калісьці я паглядзеў невялічкі маналог пра Ньютона, і я могу сказаць, вось Ньютон, вялікі чалавек, пытанняў няма. То бок, гэта, мабыць, лепшы вучоны другога тысячагоддзя чалавецтва агулам. Сапраўды. Бо чал быў неверагодна разумны. Эйнштэйн просто смокчаў з старого баку у параўнанні з Ньютонам. Нават той жа ж Капернік, Галілеў, Галілей.
побач не стаялі з тым, што зрабіў Ньютон у свае часы. Вось. А тут тыпу напісалі некалькі раманаў у 19 стагоддзі. Ну, сур'ёзна. Як там гэты сам, боже, не Алексей Толсты, Лев Толсты не паважаў свой гэты раман «Вайну і мір». Пры гэтым пры ўсім, бляха, некаторыя крытыкі мяне ажно ваніціць ад таго, калі яны мір тлумачаць выключна светам, а не мірам. Гэта, калі што, хто расійскую толькі разумее, гэта розныя слова. І менавіта гэта меў на ўвазе Толсты, калі пісаў. Вось. Але прапаганда. Яна ім палошча мазгі, як мае быць. Сваю працу гэтая прапаганда робіць з часоў з гэтай немкі. Чакайце, зараз павярну, там пачуў, што было паведамленне на Твічы. Пакуль што прачытаць не прачытаю. Так, паварочваем. А, вы ўсё там на гэтым, па-ангельску, паміж сабою. Мы амаль што даехалі, слухайце. Так, ужо ў Будапешт прыехалі. Ага, з мандатам. 2500 евро пакінулі. Зараз ще 360, правда? Хоп. Так, где нам тут поворачивать? Ось тут. Ну что, кемпера привезли. Вельмі спадзяюся, што пойдзе ў залік. Усе ж такі хаця б на палову, але Балканы удзельнічалі ў гэтым. Давай. І ні халеры. Ой, цяжка. Так, я за Всеславом згодны, але мне адмінчэнер на канале Курыскі папрасіў пра гэтыя анархісцкія тэмы не выказвацца. Чекай, наконт Усяслава, ты маеш на ўвазе Усяслава Шляхціча? І чаму анархісцкія? Што ў іх анархісцкага, не разумею. Усе на месцы. А, ты читаешь их перамовы. Я зразумеў. Звон тут. Усе на месте. И вот это... Так. Гэта я. Я уже зразумеў. Мне патлумачылі, вывучайся. Так. Ой, краце, хлопцы. Я не ведаю, што рабіць з гэтай бляхным дасягненнем, бо мы ўжо па-рознаму ездзілі. Мы руду, алюміній і электрычныя гэтыя правады мы увезлі з West Balkans у West Balkans. А вось апошні электроніка і кемперы мы везлі па-іншаму. То бок не было задачаў, каб нам адвезці. Як яго божна? Па Балканах была толькі мажлівасць з Балканаў у Еўропу. Тыпу у Італію, ці вось зараз мы у Воршчыну завезлі. І гэта не пайшло ў залік. Шкада. Давай паспрабуем у такім выпадку зрабіць замову в дасягненні Holiday Coastline. Магчыма. Нам трэба будзе Рыека.
Гэта горад, і нам трэба з Рыека у Задар. Рыека, Задар. Турын, Велькі Тарнова, Люблін. Рыека, Люблін зноўку, Острава, Быстрыца. Зальцбург, Нові Сад. Так, Брно, Осіек. Пец. Любляна. О, Задар. Ёсць. Так, ёсць. Так што паехалі. Я спадзяюся, толькі потым з Задару будзе ў Спліт. Так. 3 гадзінкі. Давай мы вось гэткім чынам. Калі ў нас 3 гадзінкі, то павязем на... Да ёб твою налево, ну. То павязем на гэтым траку. Вось ему. Павезлі. Так, што ўсе дзяржавы нейкага хто зараз займаюцца? Слухай, тут, па-першае, мне вельмі не падабаецца ў бягучых абставінах. Я зараз маю увогуле светавыя абставіны. Што улада праз даволі доўгі перыяд адсутнасці рэвалюцыяў і войнаў, улада, яна вельмі моцна і далёка абасобілася ад насельніцтва, ад народу, які яе абірае. І праз гэтае менавіта, яна лічыць, улада гэтая, што яна не забавязана інфармаваць насельніцтва аб падзеях і рашэннях, якія яна прымае. І праз гэтае ўжо, як следства, мы шмат чаго не разумеем, чаму так адбываецца, чаму не так. Я заўсёды, прыклад, у гэты момант, калі вось трэба патлумачыць гледачу ці суразмоўніку пра гэтае, я заўсёды узгадваю наш 20-й год. Вось прыгадай, што калі ў нас усё пачалося, безумоўна, былі украінцы, якія падтрымлівалі, якія ухвалялі, якія захопліваліся, літаральна былі за нас. Правда, іх было шмат людзей. Апроч дзяржавы. Дзяржаўныя органы, усім было забаронена кантактаваць хоць неяк з Бабарэка, з Ціханаўскай і гэтак далей. Толькі афіцыйна ўлада. І толькі праз 2 гады стала зразумела, чаму. Калі пачалася вайна. Разумееш? І я зараз разумею, што хутчэй за ўсё была дамова, таму што перад выбарамі, падкрэсліваю, Лукашенко ездзіў ва Ўкраіну. Яны дамовіліся на гэты конт, што будь-што улада моўчкі, можа афіцыйна яна штосьці скажа, украінская ўлада, супраць таго, што Лукашенко будзе абраны, але моўчкі гэта праглыне. І замест гэтага яны інфармацыю атрымаюць. Усё, якое толькі магчыма, пра перасоўванне, пра планы, і гэтак далей. Я ўпэўнены, што такая дамова была, таму што з'явіліся адразу гаюны, адразу з'явілася інфармацыя з такіх высокіх шэрагаў, пра якія ніхто нават уявіць не мог сабе. Пра тое, што, дзе, калі, што яны былі падрыхтаваныя. Было інтэрв'ю Зеленскага, калі ён ведаў, літаральна, што вось-вось пачнецца ў межах 2 дзён, што калі яно пачалося, план быў падрыхтаваны, як ратаваць сям'ю, як што рабіць, хто што робіць, калі робіць, усё гэтае было зроблена загадзя. Што яны сустрэлі, што яны адбіліся. Усё гэта было дзякуючы таксама той інфармацыі, якую прадставілі, але адзінае, што абсалютна вядома, што Лукашенко схібіў і падмануў, шмат у чым падмануў, за што зараз, вядома, атрымлівае, за што зараз ужо, давай так, прайшло 2 гады, яны сустрэліся нарэшце з прадстаўніком Ціханаўскай у кабінеце, так, але больш не было такіх кантактаў, праз што, па сутнасці, яны скасавалі тую дамову, якая існавала да 22-го года. З Лукашенко маецца на ўвазе. То бок, усё гэта адбываецца на фоне таго, што насельніцтва
насельніцтву, людям ніхто не кажа, якія ўсё ж такі рашэнні прымаюцца там наверсе. Толькі простое, што кіраўніцтва дзяржаў проста адарвалася ад людзей. А таму падаецца, што яны займаюцца лухтой. Па факце не, паглядзі на Аўстрыю. Лухтой не займаюцца, там вельмі добра жывуць. Што насельніцтва, што дзяржава, дзяржаўныя кіраўнікі маюць на ўвазе, яны вельмі добра жывуць. Проста яны выбачаюцца як прастытуткі. І беларусам, і украінцам усім даюць, і расейцам. Чаму не? Давай грошы, а мы табе штосьці ўзамен. Яны працуюць на ўсе бакі, бо іхныя інтарэсы, іх асобныя інтарэсы. Ці, напрыклад, як зараз Украіна пакрыху абнародвае інфармацыю пра тое, што пра карупцыю у тых жа шэрагах нямецкай улады, што Ангела Меркель атрымлівала грошы. Усе атрымлівалі. Шмат хто атрымліваў. Шмат хто сядзеў. Шмат з кім была дамова. А паколькі яны не адпавядаюць перад народам, адпаведна, чаму б не займацца і сваімі асабістымі інтарэсамі. Уладкаваць сабе тую пенсію, правда, каб не жыць толькі на пенсію дзяржаўную, а атрымаць у якасці падарункаў 27 мільёнаў еўра. Чаму не? Проста простое, што ты там калісьці, дзесьці выказаўся ў падтрымку Пуціна, напрыклад. А потым сказаць таксама, як і перад вайной, што ты падтрымліваеш і верыш Пуціну, потым праз 2-3 гады выціснуць сябе, памыляўся, чалавек жа ж. І спакойна ідзі сабе на пенсію, маючы 30 мільёнаў на кішэнькі. Ці адпаведна, зараз, дарэчы, гэты скандал, які ёсць ва Ўкраіне з НАБУ, і з уладаю, што ў іх вайна ідзе, а яны грэблі сабе, бляха, такія грошы. Вылеткі натуральныя. Шарэль, вітаначкі. Ці на месцы згодзін, так. Гэта рэчаіснасць, у якой, на жаль, мы жывем. Гэта то, з чым нам трэба змагацца, насамрэч. Трэба неяк прымушаць улады казаць, быць больш празрыстымі. Трэба прымушаць іх гэта рабіць. Трэба ўвогуле, мабыць, у мяне некалі была такая думка, што калі ты ўвогуле займаеш пасаду дзяржаўную, ты не тое, што можаш напісаць аўтабіяграфію потым. Не, курва, ты, сука, будзеш забавязаны напісаць аўтабіяграфію падрабязную, што ты рабіў, як ты рабіў, калі ты рабіў і чаму ты рабіў. Так, а якой збіраемся? А19 збіраемся па Варшаве. Плюс-мінус на пару хвілінак, як заўсёды. Як будзе атрымлівацца? У мяне ўсё спланавана, там я ўпомнены, што я вызвалюся прыблізна а палове 19, так што у любым выпадку чацік зраблю у Діскордзе. Там ужо больш падрабязна, бліжэй да стрыму абмяркуем. Гэта 21 па Менску. Так, павінна быць так, да. Так, 267 километров. Это полиция передо мной едет. Я думаю, что так медленно? А чому, до речі, є ліхтари виключені у поліції? Ноч на дворі, тільки передні працюють, а габарити задні не працюють. Дякую, було б за що, Шагрель. За що дякуєш? А як це ти так рано прочнувся?
другой ночи не сплю, бо учора увесь дзень праспаў. Бляха, каточак, ты гэта, неяк возьміся за сваё здароўе, што ты робіш? Наколькі я разумею, табе ну не так багата гадоў, каб гэткім лайном займацца, але мне падаецца, ну, трэба ўладкаваць неяк графік свой, не то як апрацоўны, не пра працу зараз, я пра агульны занятак, можа, які ж марудны гэты веку. Вось, на які мы едзем. Каб усё было больш арганічна, без гэтых вось усіх. Я чамусьці раней выбачаюся, але думаў, што ты ва Ўкраіне жывеш. Ну, то бок, там недзе ў Кіеве ці штосьці падобнае. Але памятаю, я ў цябе пытаўся, ты казаў, што на самом пачатку, калі мы з тобой толькі пазнаёміліся, на самом пачатку ты казаў, што ў Менску. І чаму не ўладкаваць гэты графік сабе, каб проста шчаслівей нават жыць, мне падаецца, нават шчаслівей атрымаецца жыць. Толькі праз тое, што ты наладзіш рэжым сну. А то графік перакульваю да адэкватнага. Штосьці я пакуль не заўважаю, бо на мінулым тыдні ты пісаў, што таксама не спаў там адзін дзень. Потом у тебя не было струма, я зайшоў да цябе, запытаўся, што такое, ты казаў, што ты прачнуўся, штосьці там папіў, паеў і зноў лёг спаць. Такі сабе графік. Штосьці тут няладна. Ты ж, наколькі я памятаю, як і Вожык, таксама удзельнічаеш у агучстве, правда ж? Ці не? У тебя ж не толькі стрымінг ёсць, як агульны занятак. Так, чакай, зараз тут поворот за поворотом. Ну, бо утрымаць графік не так проста. Адзін раз прачнуцца учасна, гэта толькі пачатак. Мне падаецца, каточак, ты бачыш праблему там, дзе яе няма. На пачатку трэба супакоіцца, усё размеркаваць без усялякага стрэсу і прытрымлівацца. Як там было ў гэтага, узгадай твар чалавека, які казаў, так, у нас быў план, і мы яго прытрымліваліся. У агучцы то ўласна... толькі ўласна ініцыятыва. Выбачаюся, я падумаў, што ты ў камандзе недзе там з Вожыкам, ці мой родны гук. До рэчы, не звяртаўся да іх з прапановай аб працы. Можа, у іх ёсць штось для цябе? Бо я штосьці ім вельмі ўдзячны. І мне ж апошнім часам выклалі у ладара пярсцён. Вось учора, дарэчы, што хобіта глядзелі разам з магільшчыкам. Цудоўная праца. Вельмі якасна іх атрымалася. Шыкоўна. Потым такі вось глядзіш на гэтае ўсё і разумееш, што вось тая падтрымка фінансавая і маральная, якую ты ім даеш, яна проста акупілася ў 100 кроць, як ёсць. Так, прасцей сказаць, чым зрабіць, бо ў мяне некалькі гадоў графік папярдолены трымаўся да гэтага лета. Што я магу, каточак, табе сказаць? Галоўная упэўненасць у сваіх сілах і непахіснасць намераў, вось так.
Ой, божик, ну і века, ну яка ти не цікава. Марудила, натуральна марудила. 112 кілометрів зосталося ще. Не спрабавав, мне ж трэба доглучыць сезон, а я зараз героямі заняты. Крацей, ты хочаш, я зразумеў, то бок свае планы зрабіць, а можа потым заняцца. Усё, тут ясна. Пытанняў больш не маю, не турбую. Усё роўна ты малайчына, мне вельмі падабаецца ўсё роўна. Што ты стрымеш штодзень, гэта вельмі прыемна. Зрэдку толькі выпадаеш. Праз тое, што спіш, але калі цябе параўнаць з маімі двума катамі, ты яшчэ даволі моцна трымаешся у параўнанні з імі. Тыя ўвогуле галавы не падымаюць з ложка. Я не ведаю, што яны ў гэтым жыцці яшчэ робяць, апроч таго, што спяць, сроць едуць. Больш нічого. Мы увечары можам паабмяркоўваць, а зараз пабягу на свой стрым. Давай. Увечары мы будзем гуляцца. Там будзе што абмеркаваць па гульні. Я мяркую, мы не засумуем. А вам файна пакатацца. Дзякуй вялікі за пажаданне. Так і зробім. Пакатаемся. Толькі штосьці слухаю, тут не ідзе ў нас з гэтымі дасягненнямі, штосьці яны не налічваюцца. Штосьці я раблю не тое, мабыць. А хаця, ну, як можна было зрабіць вось мінулае гэтае Going Camping, як можна было зрабіць яго інакш? Вось гэтыя зараз 3 пакуль што. Мне падаецца, самыя цяжкія гэта Pilgrimage, Going Camping і Holiday Coastline, які мы робім. Гэта будзе адно з самых цяжкіх, таму што застаецца яшчэ Through the Serpentine. Гэта будзе цяжка толькі тэхнічна. Там трэба праехаць з дастаўкаю грузу і не атрымаць мандату, пашкоджанне, ўсё вось гэта вось лухта. Гэта мы рабілі калісьці. Мы перавозілі з Нарвегіі ці там з Фінляндыі у Расію з такімі самымі патрабаваннямі. Цяжка было, але зрабілі. Перароблівалі, мне падаецца, па 5-6 раз адну і тую ж гэты накірунак. А чи не, Брамун? Молодці. Ось, таму хоць снег, але хоць клыбатыя дакавыляем. Так, мы ў Задары. Дзякуй Богу, уже тут на месцы, 4 кілометра засталося. Гэта тыпу павінен быў быць нейкі... Там напісана, калі што, прыгожы турыстычны горад. Але я пакуль што нейкі толькі гандлёвы ці прамысловы раён бачу перад сабою. Што не вельмі прыемна. Так, прыхамуем сюды.
Так. Давайте, хлопці. Погрошуй. Так. Нам наступны, правда ж? Так. Гэты праязджаем, і там недзе налево будзе поворот. Я поглядел канал, что забегал ён маленький, Майнкрафт гуляет, тому не злуемся. Але ж, слухай, ты меня зараз напалохаў усе на месцы. Ой, ой. Дзіўны такі пад'езд сюды. Калі ён такі малы, і вось такі злы. Гэта уяві сабе, што з яго вырасце. О, Holiday Coastline ёсць адзін з трох. Выдатна. Нам трэба зараз знайсці. Так, давай сюды. Наступнае, гэта у нас з гэтага гораду трэба прывезці з Задару ў горад, які называецца Спліт. Вось Спліт, мы былі там. Спліт сапраўды турыстычны. Мы там былі, гэта ачмурэнна. Задар, Спліт. Злева трэба шукаць Задар. Анкона, Спліт, Флоренція, Флоренція. О. Крагуевац, Крагуевац. Нема. Злева Спліт, і ўсё на гэтым. Так, давай з Quick-Job паспрабуем. Таксама 4, тут не будзе, хутчэй за ўсё. Подгориться, Рома-Пескара, Спліт, Термонфонна, Спліт, Флоренція, Спліт, Спліт. Так, може бути в такому випадку External Contract. Можна сюди ніяк притягнути. Не можна. Ну, вось гэта праблема. Праблема простое, что... Бля, твою мать, ну что з гульнёю? Просто не дае выконваць гэтыя задачы, гэтыя дасягненні, таму што трэба зрабіць, наколькі я вось памятаю, гэта было важна і ніяк па-іншаму нельга. Трэба зрабіць запар усе гэтыя дастаўкі. То бок Рыека Задар першая, Задар Спліт другая і Спліт Ніксі трэцяя. І гэта трэба рабіць запар. То бок калі я зараз зраблю нейкую іншую даставу, яно абнулюецца і зноўку трэба пачынаць з самага пачатку. Ой, бля. Не падабаецца вось гэта умоўнасці, якія ўзнікаюць. Гэта непрыемна. Давай сярод Quick-Job'аў будзем шукаць. Упэўнены, што Памплоны не будзе, правда? Памплоны. Увогуле нету. Увогуле нема Памплоны. То бок Пілгрымаж не зрабіць. Давай Прыштіна. Прыштіна. Нам трэба з Прыштіны, гэта ў нас дасягненне Through the Serpentines. З Прыштіны ў Белае поле заехаць. Не атрымаць мандату, не атрымаць пашкоджанняў, карацей праехаць максімальна якасна, акуратна і пры гэтым яшчэ на выдатны вынік. Заебись, у нас няма дастаўкі з Прыштіна ў Белае поле увогуле. Нікшыч. Так. Што
што калі мы паспрабуем зараз перавесці электроніку, паспрабаваць знайсці даставу, якая будзе у Польшы, у карацей вось тут, у гэтым рэгіёне. Гэта не Польшча, Францыя, не Італія. Сіна не, гэта не, і гэта таксама не падыходзіць. Но я не ведаю, што тады яшчэ весці. У нас нічога не застаецца. У нас усе астатнія задачы яны выкананыя, і пры гэтым пры ўсім так, у нас 1,5 гадзіны ёсць. В такім выпадку давай мы возьмем што-небудзь доўгае, каб не сядзець хлябалам, не шчоўкаць. Сёння не пайшло штосьці у нас з гульнёю, мы не дамовіліся, каб яна нам дала нармалёвыя задачкі. Давай так, по пацане. Глядзіце, як вам. З Коўвалы паедзем ажно ў Партугалію, праз усю Еўропу. Далей толькі Піцер. Ці вось у Турцыі Стамбул. Паедзем? Мяркую, што так. Поехали у Коўвалу. Пераносимся. Заробім сабе 300 кавалкаў. Коўвала. Так, наглядзячи на то, что стамина у нас амаль что полова, все равно берем, едем без отпочинку. Бо у нас напереди так, у нас 500, до речі, нема на тягачі. Пошкоджений був картин. Хочу направо. Где А8? Поворот. Хапаем его. О, ён тут, глядите, это адзіная доставка, якая доступна ў Коўвале праз, ну, з гэтага вось месца. А шмараць, я яшчэ так далёка не ездзіў. Цікава, это будзе вельмі цікава. Так, берем, поехали. Где наша достава? О, мы потягнем некие гэтыя цягачы. Штосьці мне падаецца. Ведаеце што? Што такія рэчы ў рэальным жыцці яны не возяцца машыны. Мне падаецца, гэтыя звычайна чапляюць на чыгунку цягач. Вось, на чыгунку. І такім чынам адвозіцца ў Партугалію нейкую. Крочым, ну то слово. Паляцім. Крацей, давай падсумуем. О, все на месцы. Ты за Far Cry, бо ты не гуляў яго. Я правильно тебе зразумеў? Буду мець на увазе, конечно. Круці стерно. Что ты як маленькая дзяўчынка.
Так, дык тут што можна галасаваць за гульню, мы абіраем. Я не пра галасаванне за гульню зараз. Я пра тое, што я са сваіх стрым-ліста, стрым-спісу, я выдаляю танкі. Што за дэмакраты? Гэта не ўласціва беларусам, так? Дэмакратычныя працэдуры ўводзіць тут. Я выводжу з стрымінгу танкі. Праз тое, што яны не збіраюць праглядаў, яны не збіраюць нічога, ні гледачоў, нікога абсалютна. Ровно за апошнія 3 месяцы. Таму танкі выводзім. Я, звычайна, вось у нядзелю, у панядзелак, а ўторак увечары саджуся спакойна сабе, гуляюся, і на гэтым мне выстачыць. Каб нейкі там прагрэс быў, каб ведаць, што там адбываецца, і можа штосьці цікавае з'явіцца, хер іх ведае. Вось тады можа і пастрым нейкую навінку, а так нахер, мне надакучыла такое. Таму што часам не вельмі хочацца пагуляць, але колькі запланавана, то робіш. Дысцыпліна. Я за Far Cry. О, Візантик таксама за Far Cry, нішто сабе. Добра, буду ведаць, паколькі Crysis. Мабыць, Crysis занадта стары, вось я пра гэта думаў. Што, мабыць, гэтым ён не будзе вельмі прывабным людзям. Так, там больш... Тым больш мой лаптоп 5 фарт не цягне. Ну я пагляджу, што там за частка даступная зараз. Раз гэты Xbox Pass. Мне падаецца 5 даступны. Быў. Таму мы... Крацей, калі пра Far Cry казаць, як я ўжо узгадваў, мы будзем яго праходзіць з апошняй часткі і павяртацца. Там ці 6, ці 5, потым 4 і потым 3. Мабыць, у другую частку нават гуляць не будзем, але паглядзім. Мне падаецца, яна нават не выкладзеная у Xbox. А з іншага боку, калі заляціць гледачам, то можна будзе знайсці ў Steam, купіць і сабе асобна ды гуляцца. Ачмуральны план. Дзякуй за падтрымку. Дзякуй, ты, мне падаецца, Візантик найбольш пазітыўны глядач, які толькі сустракаўся на маім канале. Яшчэ ад цябе ніводнага разу нічога кепскага не чуў. Гэта што такая за пазіцыя па жыцці, ці проста атрымліваецца неяк так? Дарэчы, вы паглядзіце на паказнік прабегу 4240 кіламетраў мы з вами будем зараз ехаць. 4240. Не, мы так далёка яшчэ не каталіся. Палёт нармалёвы. Усё добра, надвор'е добрае. Зараз, дарэчы, у нас паказвае 6 гадзін раніцы. У гульні маецца на ўвазе, вядома. Хутка будзем, дарэчы, адпачываць. Бо стаміна ціху вытрачаецца. Ты проста пазітыўны чалавек. І гэтае добра. Зайздрошчу тваім блізкім, сваякам, жонцы, што там у цябе ёсць. Гэта вельмі добра, калі побач такі чалавек маецца. Вось, а я пакуль што стрым скончым, мне, дарэчы, кот захварэў. Сабака. Кот-сабака. Не, ну, што ёсць, то ёсць. Захварэў, дык захварэў. То мы учора з ім хадзілі да ветэрынара. Яшчэ зараз будзе ў 2 гадзіны візіт да ветэрынара. Таксама так будзе скончыць стрым прыблізна там о 13-й. Можа, трохі раней, калі атрымаецца. Зараз давесці гэта ўсё раней, то, адпаведна, на гэтым скончым, павязу гэтага
хлопца да лекара, каб паглядзелі яго. Курва, вы ведалі, што ў Польшчы лекар жывёльны, ветэрынар ён жа ж, ён каштуе столькі ж, колькі і чалавечы. То бок, калі ты не хочаш ісці па бясплатнай медыцыне па гэтай галіне у Польшчы, ты заплаціш за візіт да лекара. Дык вось проста аглядальны візіт у будь-якога спецыяліста, ён ідзе ад 150 злотых, гэта прыблізна $40, ну, до 400, в залежнасці ад таго, якой спецыялізацыі з'яўляецца лекар. І вось учора вядома, што ніякай бясплатнай медыцыны для жывёлаў няма. Трэба ісці да платнага. Я павёз гэтага свайго малога, футранога, вось, да лекара. І, блядь, я за візіт да яго заплаціў 320 злотых. Сука. Гэта амаль што $100, калі хто не ведае. Затое, каб яму ў сраку ўтыркнулі градуснік, памацалі гэтага страўніка, ну і вантробы, адпаведна, таксама там прамацалі яму, каб усё было добра. Лекаў далі, каб ён ачуняў. Яшчэ крыві ўзялі на аналіз. Во, краце там. Не, ўсё добра, пытанняў няма. Я не скарджуся, не пра гэта, проста уявіце сабе памер. Памер падтрымкі, назовем гэта так, прафесіі. Калі лекар у Польшчы, калі хто не ведаў, раптам, можа атрымліваць да 130 000 злотых на месяц, падзяліце, калі ласачка, на 3,6. Будзе вам у далярах. Вось. То я так паглядзеў, што калі мае дзеці вырашаць стаць ветэрынарамі, я не буду сопнуць. Не. Зарабіць за паўгадзіны 320 злотых, з якіх ты заплаціш, 40% падатку. Хер па ім. Бяром па максімум, хаця я ведаю, што ёсць шмат магчымасцяў зэканоміць на льготах. Вось. Але ўявіце сабе памер гэтай заработнай платы, як можна жыць, калі ты лекар, нават жывёльны. Хто там едзе за... бачу, ўсё, ліхтары гэтыя блакітныя. Увязаўся, глядзі ты. Усё падвышае і падвышае мне мандат. То 2500 выпісаў, то ўжо 4 амаль што. Паскуда. Учапіўся мне за бампер. При хуткасці 140 км на гадзіну 4200 знікнуць за 30 гадзін, правда? Што гэта вы так медленно тут едете? Гэта што за павольныя такія стасункі з гэтай дарогай? Так, ну я бачу, ўжо там засталося 5%, 10%, 5%. 5, 10, 15, 6. 5-10% стаміны засталося. Шаренька. Так, нам трэба направо, тому направо пропусти, куди тут подсовывайся. Там машина была, то что легковая. Правого боку.
А гульня, до речі, піша нам 60 гадзін аж на дарозе. Ну, яна разлічвае гэта з улікам 90... Ой, вылучаюся, 90 км на гадзіну, а не 140. Ну, зараз дакладна з 80 я разлічваю. В абмежаванні стаіць плюс 80 на гэтай шашы. Теп. Хамуем. Фиат Пунто. А што з ценню? Бачылі зараз вось на гэтым светлафоры? О! То белае, то шэрае. То белае, то шэрае. Цікава. Асвятленне нейкае хібнае. Аленький, на червоненький проехали. Ай-яй-яй-яй. Ось я на старость, ось я нам. Нанталі. Але ж пришпільний фінський язик. Фінська мова, вибачаюся, так подобається. Споміковала. Тикурилла. Що їх ще таке цікаве там ведеться? Сауна. О, до речі, хто не ведає, є вельми пришпільний гуморыст фінскі, але правда ён па-ангельску. Я глядзеў ягоныя выступы па-ангельску. Вось. Вельмі падабаецца. Ён часам смеецца з ангельскай мовы. Так, тут мы праедзем. Завуць, калі што, гэтага чалавека Ісмо. 4 літары. Так што раю для прагляду альбо для азнакамлення, як звычайна гэта кажуць. Пагналі! Наступны прыпынак Швецыя. Так, адпачылі. О, малайчына, мне падабаецца. Вось у гэтай гульні вельмі добра зроблена, што калі ты на пароме едзеш, ты ў гэты час не губляеш, ты просто адпачываеш. Хоба! Прыхваціўся на пароме, абсалютна адпачыўшы. Трэба будзе мець на ўвазе, што нам трэба заправіцца яшчэ. Але я мяркую, што на гэты пераезд нам хопіць паліва. Пераезд у сэнсе да сну. Вось, і да сну, акурат такі мы даедзем, я спадзяюся, да нейкай паліўнай станцыі. Спокойно себе там отпочнем, заправим себе палевный бак. Зачепили, поехали. Желтенький кига. Сари. Пятки мягкие. Я перший раз такой, что некие такие спортовцы в Финляндии. Сари, пятки мягкие. Не ведаю. Я ведаю, был хоккеист Мика Соугула. Ось такий був. Мабуть, уже завершив кар'єру, бо це було у нульових. 25 год пройшло. Біатлоніст, здається. А може? А, ось гэты пятки м'які. Чакай. Ось ти мені зараз нагадав про біатлоніста.
Зараз чекаю, згадаю. Не узгадаю, выскочила з голови. Турнін. А ось ім'я яке було. Капці. Я забувся, як не ім'я. Тему селяні, так, тему. Ось там тему селяні, так. Було. Там тянеться, так, добре. Тура Бергер, норвежка, так. Тура Бергер, норвежка була. Ні, там була Туринен. А ось ім'я я не пам'ятаю, слухай. Такое вельми характерне для фінал ім'я її було. А уже апошні 5 год я докладно не скажу. Ніяких спортових подій, навіть на футбол забиваю. Ось апошні футбольний матч я глядел тиждень тому. Это была Барса з... Чекай, з ким я не гуляли? З Брюгге. Усё. А так, Формула-1, день-иде, поглядеть уикенд, типа поглядеть текстовую трансляцию, бо ніхто не стримить її, не показываю в Польщі, треба особно набивати канали, я не хочу, мене жаба душить. Я лепше Шаграелю закину. Так, що там? До речі, антиферористи очмурели. Нікі що, чекай, зараз я по ГТ доїду до скаржування. Так, некий артобстрел здійснили у Сан-Паулу. Я навіть не чув такое у сенсі. Так чекай, Сан-Паулу, яны ж там увогуле не показали мало нічого. Ну там не пошанцевало, наколькі я пам'ятаю, Леклеру. Але, ну там його збили, коли не помиляюся, але ж... Ну что там уже такого здарилося, там, бляха, з гэтымі заўзятарамі, што яны нарабілі справу. Протаранили Хэмилтона и Леклера. Хэмилтона таксама протаранили? Бо я у гэтым выніковым відэа я не бачу, не згадаю штосьці. Не, ну бляха, ой, не, все правильно, я сюда еду, на мапу не поглядел. Я не фанат Феррари як команды насамрэч, і ніколі не быў, яшчэ быў у дзяцінстве, ось калі там быў Шумахер, то я так, малы бязглузд, то заўзеў, а так зараз то не. Ніяк каманды яна не падабаецца нават. Але, ну, на трасе такое рабіць, калі яны усю каманду выбілі. Ну, такое. І толькі 10 секунд Піастра далі. Вось гэта і так, я памятаю, далі. За выбіццё. Ну, але ж так, але ж у гэтым палягае Формула-1, на гэтым яна будуецца, што сапраўды, калі такое адбываецца, то 10 секунд і ўсё на гэтым. Але Піастра пашанцавала ў тым сэнсе, што ён жа застаўся на трасе, правда ж? Хаця мог бы і таксама вылецець без пашкоджання. Я не думаю, што гэта было зроблена спецыяльна. Вось момант я ўзгадваю, калі Шумахер Міхаэль выбіў з трасы Дэвіда Кулхарда, падаецца. Вось там гэта было зроблена наўмысна, каб застацца чэмпіёнам свету. Каб не было ніякіх пытанняў завершыць, надзей на сезонах і так далей.
Вось там было наўмысна, там было відавочна, а тут хутчэй выпадковасць. Я памятаю, што ты таксама антыферарыст. Антыферарыст. Ты заклейміў уже, слухай, месца не засталося на маім теле. Антыферарыст. Неправда. Я за добрую. Мне вельмі падаецца, калі давай вось у добры бок схіліць свае думкі наконт Феррары. Мне вельмі падабаецца, што Леклер у гэтай камандзе захаваўся, закрапіўся на першай пазіцыі. Вось гэта шыкоўна, мне падаецца. Без усялякіх гэтых праблем, якія ён часам стварае, асабліва ў Азербайджане, штосьці яму гэтая траса не даецца ніяк. Але тым не менш ён усё роўна лічыцца першым нумарам, яго часта, вельмі часта атрымліваецца паказаць добры вынік. Нягледзячы на тое, што вось Феррары далёка яшчэ да першай пазіцыі. З гэтай машынай трэба працаваць. Але, калі б Феррары не была такая паскудная, палітычная, не ў сэнсе таго, што яна тут неяк звязана з палітыкай Італіі, а ў сэнсе таго, што іхныя ўнутраныя працэсы такія гаўняныя, што да іх не хочацца нармалёвы спецыяліст. Вось праз гэта яны зараз паспутуюць. Праз тое, што яны адносяцца да людзей як да рэсурсаў, а не як да людзей. А Хэмільтон увогуле зараз падаецца, што у яго такая, выбачаюся, нягледзячы на яго на ўзрост, але ўсё ж такі прафесійная пенсія. Вельмі заможная, гледзячы на тое, які ў яго кантракт. Цікава, ці такі самы кантракт у яго будзе на наступны сезон. З тымі вынікамі, якія ў яго атрымліваецца паказаць. Сонце у нас тут. Я пойду попрацую, поспехаў. Дзякуй, Візантик, дзякуй за пажаданні. Добрай табе працы. О, ВРВ вітанкі, неяк ты праскочыў, містер Тінкер, вітанкі. Я штосьці, хлопцы, выбачаюся, я не пачуў нават, што вы штосьці пісалі, мабыць, там Візантик штосьці пісаў адначасова з вамі. Таму прапусціў. Вітаю вас шчыра, хлопцы. Рады бачыць, нестрымна, што зайшлі, дзякуй вялікі. А што працы да халеры, гэта добра. Значыцца, няма падстаў, каб цябе звольнілі. Каб цябе наадварот даплацілі. Галоўна, каб усё добра атрымалася. Дарэчы, учора вечарам, калі цікава ВРВ, то прыляцеў яшчэ адзін дадатковы праект на падставе першага праекта, пра які я табе учора распавядаў, што мы закрылі вельмі добра. Вось, і нашаму партнёру ці кліенту, як яго правільна называць, хто як любіць, як кажуць. Вось, ён звязаўся і сказаў такі: бля, хлопцы, молодцы, просто вах. Просто вах, красавцы. Вось вам ще проект. І ми такі: ох, красавчик, давай сюди його. Зараз ми тобі все зробимо. Містер Тінкер, у вас антиферрористська спречка була? Дык не хотел перешкаджаць. А, вось яна. Ну, вось я кажу, што Візантик пісаў, і я подумаў, што гэта ягоная пілім.
было не вашее. Вось таму і прапусціў, выбачаюся. Хаця дзіўна, што гэтым бакавым позіркам сваім не ўбачыў, што... А, я зразумеў, чаму, тому што мне сонца адбіваецца. У тым месцы, калі я гляджу гэты, на чацік Ютуба. Таму мне сонейка перашкаджае. Я не бачу вашае паведамленне. Зараз. Бля, сонца, слухайце. За 5 дзён першы раз выйшла. Так, а нам тут засталося 3380 кілометраў ще. Гэта, дарэчы, першая наша замова, или так лепей сказаць, не ведаю. Хутчэй за ўсё, гэта першы наш падарожжа, першае наше падарожжа, якое мы робім з усходу на захад. Доўгае, максімальна доўгае, то бок мы вязем груз, калі хто не ведае, з Коўвала, што на ўсходзе Фінляндыі, на узбережжа Португалии. Раз усю Европу. Пакуль што едем под Швецию. Швейцарию хотел крындануть. І гэта ўсё праз тое, што гульня не дала кантракта, якія дапамаглі б нам зрабіць дасягненне хоць какое з гэтых 4, што у нас засталіся. Шкада, але як ёсць. Так, далёка прасцей самалётам. Я б нават сказаў, што хутчэй бы гэты груз бы везлі чыгункай. Ты ведаеш, бо можа цябе здзівіць гэта, але мы вязем цягачы. Зараз будзе нейкі... Ага, чакай. Нам зараз з'ехаць трэба. Так. Вось так. Зараз тебе покажу. Ось тут запавольваемся. Во, глядзі, што у меня стаіць. Сканія. Цягачы Сканія. Мы везем. Тобо мы везем 2 цягача праз усю Европу. 4400... Не? Ці 240 кілометраў, я вже не памятаю. Ну, карацей, больш за 4000 кілометраў. Я разумею, што эканамічна гэта будзе дастаўка, якая каштуе менш, чым цягач. Але ўсё роўна. Аж мырыць, колькі гэта паліва, колькі гэта часу. Вось, і ўсё такое. Там самалётам не, а вось цягніком так. Так, цягач вязе цягачы, так. Які вязе цягач і так далей. Ну, троху не так, але логіка зразумелая. Гэта штосьці, мне падаецца, недзе была такая хуткамоўка, правда? Пра гэта. Не ведаю такое. Я так само. Ну, але штось так узнадваецца. Нейкія сляды ўспамінаў маюцца ў галаве на гэты клас, што гэта вязе таго, той вязе таго, ну і гэтым далей бясконца можна працягнуць. Ой, мы без ліхтароў ехалі весь гэты час. А, катастрофа якая. А я думаю, что такое, что так темно?
Уі, гэта ў мяне з таго боку дарогі. А, вось, глядзіце, тут ще паліцыя суправаджае нас. Ой, иди поспи. Ночь на дворе. А ты все працуешь. Так, о, витаночки, могильщик. Можно тебя называть могильщик? А то звычка засталась все ж таки, Рейвен. Ко мне адрозненства ад іншых. І, да рэчы, чаму могильщик? Все ж, я вось не памятаю, каб ты недзе там працаваў на цментары якім-небудзь. Так, на твічы піша Лонгдарк. Вось так. Я не поправіў. Я толькі назву поправіў, атрымліваецца. А, ну так, я бачу. Це, правда, плашка стаіць Лонгдарку. Выбачаюся. Выбачаюся. Забыўся. Так, бывает такое. Мне падаецца, гэта дробязь. Дробязь на дробязь. Мистер Цинкер. Добрый жартик. Слухай, снегу нема, бачиш? Снегу нема, все. Это не Лонгдарк такі. Не по каноне. Это не по каноне. Гэта не пячора і нема снегу. Якія ўсё ж такі дарогі ў Швецыі, а? Паглядзі, мы ніжэй за сотку, мабыць, не опускались, пакуль мы едем. Все едем, 140, 120, легко так. Хоба. Усіх упереджуємо. Так. О, чакай, зараз починаю. Толькі трэба знайсці месца больш бяспечнае дзеля гэтага. Я магільшчык, бо творчыя поспехі, суцэльныя могілкі. Гэта штосьці з дэпрэсіі ці... Бо чакаю, цябе ж, выбачаюся, я не ведаю, што там у цябе на працы, як, чым ты займаешся, але у сэнсе таго, што мышапавукі. Як гэта звязана з могілкамі? У мяне не яднаецца гэта пакуль што ў галаве. Так, выбачаюся, я адскочу літаральна на хвілінку, не больш.
but you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say what's that about, you start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why Так, я на месте. Завесил окенца. Так. Да, миші павуков я малював просто жахи, агульно. Але насамрэч жарт аб тым, што зараз раблю гульню, а яно ідзе дуже слаба і павольна. А, гэта ты пра тое, што тычыцца менавіта могілак. Настолькі павольна, што амаль што мёртва лічыш, так? Я не згодна з табой. Лічу, што ўсё добра, усё ідзе па сваёй чарзе, так як яно належыць. Тут ведаеш, што я б мог табе падказаць, на чым грунтуецца моя кропка гледжання, так? На тым, што як можна было б зрабіць лепш. Давай вось падумаем, так, пафантазуем. Ці ўвогуле, ці магчыма было зрабіць лепш. Ведаеце што, а давайте каму? Мы не спаць, мы толькі заправіцца, бо ў мяне надта паліва лёгка канчаецца. Я бачу, што з такой хуткасцю мы рухаемся, што паліва хутчэй выцякае. Чым на гэта я спадзяваўся. Вось, калі пра гэта падумаць, у мяне, вядома, адказу няма, бо я не ведаю, якія ў цябе абставіны, што магло было б лепш зроблена ці гэтак далей. Я не малюю прафесійна, толькі для сябе, калі што. І гульні не раблю ўвогуле. Таму лепш я б дакладна не зрабіў. А як яно ёсць, так мне і добра. Таму, мне падаецца, ты да сябе занадта крытычна ставіш. Лепш, лягчэй. З майго пункту гледжання у цябе ўсё добра. Насамрэч, як яно выглядае. Давай так. Супер, праграма нейкая. Так, ну мы стомленыя, да рэчы, даволі моцна, але ўсё роўно прыблізна яшчэ 2 гадзіны праедзем. Бляха, ўсё, мне падаецца, у мяне акумулятор здохлі. У сэнсе таго, што яны не трымаюць абяцаных 2800 мА, гэта 100%, таму што калі мы іх мянялі
2 тыдні таму. То бок 2 ці 3 стрымы мы пагулялі сутолькі на гэтых акумулятарах. І яны здохлі. Вот такое, шчыра кажучы. Дзякую, намагаемся. Вот. Тут все добре атрымліваецца, зноў паўтары. Так. Зараз на яку толькі кнопку націснуць, каб яно... Выбачаюся, гэта прымушанае такое дзеянне было зараз. Вось. Да нічого. Гэта акумулятор зараджаная поўнасцю, таму мы дакладна даедзем до канца струмы. Давай. В бок ці куди ти хочеш їхати тут? Мне падаецца, гэты аўтобус трэба неяк апярэдзіць. Не, ну ты паглядзі на яго. Цягнік. Глядзіце. Але каротенькі зусім паехаў нейкі. Давай, хто хутчэй. Ну? Цягач ці цягнік? Ай, божах. Оплата дороги. Где тут магчымасць проехать просто вось тут? 172 евро. А, чому рэць? Вось гэта кошты. Так, я выбачаюся, літаральна секунду, я нікуди не суходжу, але мне просто запыталіся у чатіку. По праці маецца на увазі. Все, працягваем. Так, кароткі адказ, але пільнік быў патрэбны. Ух, мост гэты просто цуд. Паглядзіць, там ще самалёт садзіцца. Адзінае, што дзе ягоныя ліхтары? Чаму не бачныя? Я спадзяюся, вы бачыце гэтую тень ад самалёта. Але гэты мост... Ух, шыкоўны. Я хачу тут пабываць, уласнаруч. Просто вось сесці на сваю машину і праехацца па гэтым мосце. У Данію заехаць, у Мальме пабываць. Просто вось пракаціцца. Хто мае машину пад сракаю сваю, той мяне разумее, напэўна. Што калі ты едзеш, ты часам атрымліваеш асалоду просто ад таго, што ты едзеш па прыгожых месцах. І менавіта такое вось тут. Хачу. Пасля гэтай замовы трэба будзе заехаць, дарэчы, на ремонт. Бо я бачу ўжо рухавік пашкоджаны, там check engine з'яе ў мяне на панелі. Так, 2992, у нас 12:30, 20, вибачаюся. Ха, то може, слухайте. Цікаво, ці ми в углі поспіємо. Ми проїхали 1400 кілометрів за 40 хвилин реального часу. А мне о 13-й уже вельми моцно треба буде заходити со стрима. Так, там фіксбас. Фіксбас нормально ездить. Фіксбас, гэта литовское что-то, так? Подається з Вільні сюди у Білоснур до нас їздить такий фіксбас.
Зелененький. Фликсы, хз, кто это? Не, он называется Флекс. А может и Флекс. А лево, право, право, лево, лево. Ще один невеличкий мост. Вельмі ненадзейная. Я таксама чуў, дарэчы, што не вельмі прыемна на іх катацца. Нязручныя, кажуць, аўтобусы ў іх. Шкада, што ноч. Нічога не бачна, апроч зор на небе. Яны па ўсёй Еўропе ганяюць. Ага. Зразумеў. Не, дарэчы, у Польшчы, мне падаецца, не было. Ну, толькі калі гэта замежны маршрут нейкі. Тады яны прыязджаюць да нас. Так, у Польшчы іншае. Маяк злева. Стары маяк. Так, я за іх 2 гадзіны на Варшаве заходні прастаяў. У іх ёсць рэйсы такія, працуюць тыпу там Вільня-Рыга. Во, міжнародны, ну. Я пра іх укажу. Не так даўно сваяк прыязджаў проста з Вільні до Востоку. Ён акурат такі вось флексбасам гэтым і ехаў. Але ўсё, што едзе на Берлін, пролетае. Проклятае. Жартачкі. Ось бачу, гэтыя жартачкі пра Нямецчыну. Даволі зручна? Не, у параўнанні, напрыклад, зараз табе распавяду, які аўтобус Еўралайнс. Ось той самы сваяк, ён ездзіў двойчы, ён ехаў адзін раз на Еўралайнс, і другі раз ехаў на Фліксбасе, потому што Фліксбас не меў Wi-Fi і не меў розетак, каб зарадзіць прылады. А вось, гэта першае. Па-другое, сядзенні, якія маюцца ў Фліксбасе, яны больш шчыльныя. Вось, і пасажыры сядзяць бліжэй адзін да аднаго. Не толькі спераду, ззаду, у сэнсе, а яшчэ і побач нават. Вось так, ну, гэта водгук сваяка. Я тут выбачаюся, конечно, можа, няправда недзе там, але як ёсць. Кажу толькі тое, што мне сказалі. Ось Еўралайнс гэта наш люкс-экспрэс. Я Еўралайнсам аднойчы толькі ездзіў, калі яшчэ ў гародні жыў. Вось, то там мне пытанняў не было. Адзін з найлепшых аўтобусаў, якім я хоць калі карыстаўся. Усе яны смокчуць у пінскага аўтобуснага парку нумар 3. Нішто не параўнаецца з пінскім аўтапаркам. Гэта ўсе ведаюць па ўсім свеце. Дзе розеткі пастарна. Наклей. Наклей шрубы. Так. Ось ты аматар, бляха. Прыгнечваць пінскі аўтапарк. Я не быў, дарэчы, у пінскім, але я быў у мастоўскім. Ой, бляха.
Такая галеча ў раённым аўтапарку. Я такой галечы ў сваім жыцці не бачу. Я памятаю, я яшчэ працаваў на вёрце, думаў, што можна нейкі там дагавор, кантракт з імі зрабіць і ўсё такое, а ў іх грашэй не было. Уявіце сабе, у іх грашэй не хапала нават на дыскі па металу, каб адразаць метал, металаканструкцыю нейкую. Уявіце сабе, адзін дыск каштаваў на той момант рубель 20 копеек приблизно. Ну, рубель, давай так вось груба, рубель. А былі такія, што і танней былі. У іх не было грашэй на дыскі. У іх не было нават 100 рублёў. Ностальгія. А гэта так. Бо мазута, алей нейкі там паўсюль. Гэта змазкі, ўсё вось гэтае капцы проста. Там паўсюль. Хочаш, не хочаш, яно паўсюль. На падлозе, на сценах, на столі, на вуголе, на твары працаўнікоў, на руках, вядома. Такі бруд. А мы яшчэ, я памятаю, гандлявалі, у нас была паста для ачышчэння усяго, ну, гэтых вось алеяў, змазкі, ўсё такое. Вельмі добрая штука. Сапраўды адмывала выдатна. Але ж калі я даведаўся, што іх нават 100 рублёў няма на рахунку, то, ведаеце, там пад гэтай пасты ім нават кусок мыла багата каштаваў. Не только пасту спецыялізаваную прапанаваць. Не, ну ты ёлук, ну ты паглядзі на сябе, га? Просто выскочил и все на этом передо мною. Сапсовал весь развод. Так, ой, чакай вырва, зараз прачытаю, бо ты накідаў там паведамленняў. Зараз вырвуся з гэтай вось. Ага. Так, фрыёнавы кабель перабіты, бо канструктары на мазе дабілі вышэйшай прабацыі. Чакай, так, летом херачым за бортом плюс 28. Ну, гэта вядома, а ўнутры паветра як паміж гарамі ў Альпах. Там мне падаецца, як у гэтай бляха печцы. Там будзе землёцёк, хто ведае, дзе рухавік. Механічныя веды. Дзе рухавікоў, то будзе там цяплей. Так, як там у нас са стаміною? Ну што дацягнем до наступнага адпачынку, мне падаецца. Так, карацей, гэта 7-гадзіннае падарожжа Івацевічы. Слонім Дятлова ліду забыць немагчыма. Ну так, яшчэ і хуткасць там максімальна, мне падаецца, 60 будзе. Бо ледзь-ледзь гэты рухавік рухаецца. Цягнеш за сабой пасажыраў. Ты, блядь, вось я так і ведаў. Мерзотнік. Так, все, трэба спыніцца, мы чырвоненькія ўжо. Стаміліся. Так. Што там далёка яшчэ у нас да зоны адпачынку? Развязка. Трэба па мапе паглядзець, каб не хвалявацца. Ачмурэць, як далёка.
Ого. Будзе цяжкавата, але я рызыкнуў. Мне з'язджаць з шляху нашага, я ўсё ж таки даехаў бы до того месца. Так, зараз мы проезжать будем праз мястэчка. Праз мест. Давайте так, все ж таки не мястэчка. Великий город. Пасля яго там ще буде скрыжаванне, развязка, і за тым скрыжаваннем у нас будзе магчымасць адпачыць. Даволі далёка, мне здаецца, гэта каля 100 кілометраў праехаць. Вольнявых, вядома. А мы ўжо хочам адпачываць. Так, колькі рэальнага часу? 12:32. Ой, здрасте. Мабыць, мы не паспеем сёння завершыць гэтую доўгую падарожжу нашу. Падарожжа прыйдзецца адкласці на наступны стран. Ці па-за страну завершу. Все магчыма. Эльб-туннель Гамбург. Так, все пачынаецца. Уже бачыце, з бакоў цёмна. Мы проезжаем место. Глядячи на то, что вот тут под мостом недзе у нас есть зона адпачынку, але не. Мы едем далей, ко мне з'язджаць з шашы. Ось яно наступнае скрыжаванне ўжо побач, ну карацей даехалі. Нічого, што атрымалася добра. Ось наш паварот. Ты переключись, калі ласачка мне на гэтую. Сюды. І вось недзе за гэтым паваротам у нас павінна быць з правага боку паліўная станцыя з зонай адпачынка. Вось яна. Так, крыху заправимся яшчэ. Я вось толькі думаю, зараз будзе 8-гадзінная зноўку пасля перапынку дарога. Павінна хапіць, слухайце, павінна хапіць. Ну, я ў сэнсе таго, што каб у мяне часу хапіла наступныя 8 гадзін праехаць, але я ўпэўнены, што за наступныя 8 гадзін мы не праедзем 2500 кілометраў.
Як ты не намагайся, але максімум гэта будзе 1,5, мне падаецца. Максимум я проезжал. Отпочиваем. Покатили. У нас день 14:30. Добро, то бок где до вечера мы будем катиться. Что нам забеспечить добрые умовы кіравання. Я спадзяюся, без дождю. Як там у нас по мапе выглядае, дзе мы далёка, недалёка. Ух, як мы яшчэ далёка. Мне падаецца, мы доедем, ну, максимум до Гішпаніі. І придется все равно отпочивать. А то и у Франции. 8 отсюль. С Ковала ехали. Сковала. І гэта за гадзіну рэальнага часу мы праехалі, то бок яшчэ наперадзе гадзіна. А гэта азначае, мы яе дакладна не поедем. Гэта азначае, што мы перарвемся. Калі будзе першая гадзіна дня, то бок праз 23 хвіліны прыблізна. Який автобан приємний. 150 км на годину. Спокойно себе летишь. Волосы назад. Головное, только мне подается хлебало своим не оставлять в форт, чтобы не порвало. И все. Так, зараз буде крутий поворот, треба збросити швидкість.
скинуть. Скинуть. Ось так. Чудово трималося. Алсфакт. О, нас чекає з'їзд. Добре, давай з'їжджать. Что за пилинка? Нет. Поведомление у меня в операционных чатах. Пилин. Так, я мягко мы едем там на мяжи з Францией опанулись уже, нет? Нет. Некий город, ці что мы едем? А вот что? Обмежевание 50 лет, что 120. То есть как не это хлопцы, то можно было полететь. Пілімка, холера на його буде. Ці може гэта пілімка у меня машина. Не подобно. О, все, я зауважу, это пошта. Это пошта.
шаша скончылася. Пачалася звычайная дарога. Трэба гэта толькі... О, троих трэба абганяць. Ну, добра, атрымалася. Так, тим часом у нас 12:48. Нам треба завершати наш стрим. По факті. До речі, не так уже багато ми проїхали. Бачите, за 10 хвилинок 200 кілометрів. Ну, не вельми хутко у нас отрималося з гэтым усім. Короче, треба знаходити зараз собі пристанок нейкі. Ось, до речі, ось зліва. І это так і поступимо. Ось, на ім заховаємося. Ну, не ведаю, як ми конт протягнемо наступним з Криму, але приблизно так і зробимо, мабуть. Ось, на гэтым ми завершимся. Давай, крути сторону, да не спи. Голый, ты просто некий. Ни бараш, ни дырека. Так, пусть так мы станем, чтобы нам просто выехать потом налево. Так, заховаемся. Сюды. Там просто меня стали, бачите, по этой по праці уже турбовать. Трэба ляцець. Яшчэ трэба кота адвесці да ветэрынара. Так, чакаю на твае каментары у відэапанно. Але ж яно заўтра выходзіць. Калі што, дзякуй, прыемнага дня. Усім таксама зычу прыемнага дня. Калі не падпісаныя, падпісвайцеся, калі не ўпадабалі відэа, упадабайце відэа, вядома. Зараз мы пойдзем у рэйдзік на твічы. Хто у нас там стрыміць? Мы ўчора былі ў Раліфа. О, да рэчы, Курыса і Рудзі стрыміць, і Шаграэль стрыміць, нішто сабе. Вось гэта дык навіна, а што так шмат. Раліф, Курыса, Рудзі, Шаграэль, да каго ж пайсці? Ну, Рудзі даўно не былі. Пайшлі да Рудзі. У нас усё роўна калаба будзе яшчэ з Шаграэлем увечары, таму як-небудзь іншым разам з Курысай парэйдзем. Вось, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы побачымся з вами сёння ўвечары на Species Unknown. Будзе калаба з Усе на месцы і Шаграэлем. Так што заходзьце, ну і надоўга не развітваемся. Усім пакуль.